Прывітанне, гэта падкаст «Куды коціцца свет». Меня зовут Дмітрый Гурневіч. Сёння мы пагаворым пра Ірландыю. Гэта яшчэ 100 гадоў таму адна з найбяднейшых краін Еўропы сёння лічыцца адной з самых багатых. І многія краіны ў свеце хочуць паўтарыць поспех гэтай зялёнай выспы. Але ці ўсё так насамрэч калярова? Пра гэта мы сёння пагаворым у нашай праграме. Куды коціцца свет? А моя сённяшняя госця беларуска, ірландская журналістка Таня Рэут. Прывітанне, Таня. Вітаю, Дима. Ці сапраўды Ірландыя такая багатая? І так і не. Вы вельмі слушна заўважылі на пачатку, што яшчэ 100 гадоў Ірландыя была адной з самых бяднейшых краінаў Еўропы. І не толькі 100 гадоў таму, яшчэ 50-70 гадоў таму Ірландию нават не хацелі браць у агульную еўрапейскую супольнасць эканамічную. Я нават прапановала уявіць сабе, як выглядаў Дублін, як выглядала Ірландыя ў 50-60-е гады, вельмі коротка. Па-першае, гэта ўсцяж вельмі аграрная краіна. Уявіце сабе з заходняй Ірландыі праз Дублін, праз месцы, дзе зараз натоўпу турыстаў, пераганялі кароваў, каб пасля іх даставіць у Вялікую Брытанію. Гэта было галоўнай эканамічнай прыбыткам Ірландыі. Правы жанчынаў, да прыкладу, таксама да 70-х гадоў жанчыны, па сутнасці, заставаліся ўласнасцю мужчынаў, бо не маглі набыць ані лядоўню, ані адкрыць рахунак у банку без дазволу мужа. Гэта цягнулася да 70-х гадоў. Не было ніякай сексуальнай рэвалюцыі, гэта вельмі рэлігійная краіна. То бок, папросту трошкі забыты куток Еўропы. Прычым у эканамічным сэнсе палітыка пратэкцыянізму, якую ўвялі ў 1932 годзе, прывяла да таго, што яны па сутнасці стрэлілі сабе ў нагу, увялі высокія тарыфы на імпарт, у тым ліку з Вялікай Брытаніі, якая па сутнасці была галоўным, асноўным, амаль што адзіным эканамічным партнёрам Ірландыі. Але праз гэты высокія тарыфы, па сутнасці, людзі пачалі, эканоміка прыходзіла паціху заняпад, больш за 500 000 чалавек эмігравалі ў 50-е толькі гады з Ірландыі, у асноўным у Амерыку, зноў жа у тую ж Вялікабрытанію, Аўстралію, і гэта да таго ж, колькі людзей, па-першае, загінула, па-другое, эмігравала таксама ў 19 стагоддзі. Ірландыя адзіная краіна ў Еўропе, якой дэмаграфічная сітуацыя ў 21 стагоддзі горшая, чым у 19. На часы Вялікага голаду, які адбыўся ў 1840-е гады, у Ірландыі было прыблізна 8 мільёнаў жыхароў. На сёння гэта трошку больш за 5, вялікая колькасць гэтага прыпадае невялікая, але ўсё ж такі іміграцыя прынесла вялікія такія адраджэння Ірландыі, але ўсё ж такі за вось гэтыя гады, за амаль жа 200 гадоў Ірландыя не здолела аднавіць свае паказнікі па дэмаграфіі, сваё насельніцтва, і ў сярэдзіне мінулага стагоддзя гэта толькі пагаршалася. Бок мы бачым краіну, якая проста, будучыні у яе нібыта няма ў 50-е. Але у тыя ж 50-е, у канцы 40-х, вырашылі палітыкі таго часу змяніць стратэгію, і гэта называецца innovation by invitation, здаецца, калі не памыляюся, карацей, прыцягнуць да сябе інвестараў з іншых краінаў, то бок разварот на 180 градусаў ад папярэдняй палітыкі і запрашэнне вялікіх прадпрыемстваў, вялікіх кампаній з усяго свету, у першую чаргу зноў жа з Вялікай Брытаніі, з Еўропы, з Амерыкі, каб яны развівалі бізнес у Ірландыі. Дакладней, каб яны прыносілі свае інвестыцыі ў Ірландыю. Спачатку гэта былі фармацэўтычныя кампаніі, у 80-х пачалі прыходзіць тэхналагічныя кампаніі, як tech companies, як Microsoft, і ўжо пад канец 90-х, на пачатку нулявых, гэта ўсім нам вядомыя соцсеткі, Facebook, TikTok і гэтак далей. Усе самыя вядомыя гіганты карпорацыі у IT, яны маюць 90% маюць еўрапейскія свае headquarters у Дубліне. Я правильно разумею, што до 50-х гадоў аграрная краіна, і потым раптам хто это, адзін чалавек, ці ў парламенце некая большасць
раптам прыдумляе, што а давайте мы ўсё зменім, будзем запрашаць сюды зараз інавацыйныя карпорацыі, бо гэта вельмі велізарная розніца, ад аграрнай краіны скочыць адразу ў высокія тэхналогіі. Як бы ці хтосьці гаворыць пра то, хто гэта ўвогуле прыдумаў і як так сталася? Гаворыць гэта кіруючая партыя на той момант. Лемас, гэта прэм'ер-міністр Натушон Лемас. Мне складана зараз патлумачыць, якія канкрэтна працэсы адбываліся ў палітычным асяродку, як яны прыйшлі да гэтага, але проста сітуацыя была ўжо крытычная і не ведаю, кулуарных размовах, у парламенцкіх адкрытых размовах яны прыйшлі да высновы, што трэба нешта змяняць, і не ведаю, наколькі гэта была новая ідэя, бо ўсё ж такі сувязі з Вялікабрытаніі і з США яны былі моцныя. Гэта проста хутчэй гэты пратэкцыянізм, які ідзе каля 15 гадоў, гэта было штосьці незвычайнае, і нават па адной з тэорыяў гэта было скапіявана з СССР, таму што яны бачылі, што можа так спрацуе, каб у Ірландыі каб мясцовыя фірмы, мясцовы бізнес развіваўся, мясцовыя прадпрымальнікі. Але Ірландыя гэта не СССР, няма такіх рэсурсаў, няма такога памеру, няма сыравіны і няма 300 мільёнаў насельніцтва, ці колькі было СССР, можа памыляюся. Таму гэта не спрацавала. Але адносіны з США заўсёды былі вельмі моцныя. Нават пасля атрымання незалежнасці Ірландыя, гэта можа таксама з парадку міфаў, але разглядала магчымасць стаць 51-м штатам США. Гэта, відавочна, такая проста цікавая гісторыя, але нешта такое дзесьці паветры было, настолькі моцная была залежнасць ад США, таксама, як гэта звязана з той самай, зноў жа, эміграцыяй 19 стагоддзя. Мы ўсе ведаем, колькі ірландцаў мы не все ведаем, але, магчыма, беларусы таксама чулі, што кожны другі ірландзец, кожны другі амерыканец кажа, што яго ёсць нейкія ірландскія карані, гэта вельмі вітаецца, гэта такая пажаданая асацыяцыя. Той жа Байден прыязджаў у Ірландыю 2 гады таму, яны часта прыязджаюць на кожны дзень Святога Патрыка, прэм'ер-міністр Ірландыі ездзіць у Вашынгтон. Гэта стандартны візіт, таму эканамічна гэта самы вялікі партнёр дасюль Ірландыі. Таму у гэтым сэнсе адкрыць, адчыніць гэтыя дзверы наноў, гэта было натуральным. Просто, што зрабіць такім падаткавым раем у нейкім сэнсе, што Ірландыя не прызнае сёння, але выбар быў такі. А ці людзі гэта насамрэч адчуваюць на сваіх гаманцах? Таму што адна справа прыгожая статыстыка, ёсць параўнанне, напрыклад, ВУПа на аднаго жыхара ў Беларусі, ў Латвіі. У Латвіі, здаецца, 3 разы больше. Але нельга сказаць, што латышы аж такія багатыя. Там эміграцыя з краіны ого-го. Людзі ўцякаюць за працай куды-небудзь на захад, таму што цяжка жыць все роўна ў краіне. Это вельмі слушнае пытанне. Увогуле Ірландыя не загадкавая краіна, хутчэй краіна, якая ўжо нервуе ўсіх сваіх суседзяў, у тым ліку і партнераў еўрапейскіх і амерыканскіх. Ірландыя, вяртаючыся да вашага першага пытання, ці багатая Ірландыя сёння краіна? І багатая, і небагатая. Сапраўды, прыход гэтых міжнародных карпарацый, multinationals, якіх тут называюць, значна палепшыла эканамічную сітуацыю краіны. Але і цяпер праз гэты ВУП свой вельмі высокі. Ірландыя трапляе ў спісы часам, дакладна ў 10 самых заможных краін Еўропы, часам яна вышэй у спісе. Але гэта сапраўды толькі на паперы. Не толькі на паперы, але вялікая частка гэтага. Сапраўдны ВУП, калі прыбраць усе гэтыя абароты ад Apple, 3 галоўныя карпорацыі, якія прыносяць найвялікшыя прыбытак у эканоміку Ірландыі праз падаткі. Гэта Apple, Google і Microsoft, калі не памыляюся. Яны ўсе робяць, яны ўтрох робяць усю касу, амаль што, і ўсе астатнія дадаюць да гэтага. У мінулым годзе 9 мільярдаў Ірландыя атрымала ад гэтага. Але што рабіць з гэтымі мільярдамі? Ірландыя дасюль, здаецца, не вельмі навучылася.
па-першае, сама эканоміка вельмі залежная ад гэтых карпарацый, і што будзе далей, калі нешта здарыцца, што будзе з эканомікай Ірландыі, не до канца вядома. Яны спрабуюць дыверсіфікаваць, але гэта не так проста. Калі прыехаць у Ірландыю, паглядзець, як людзі сапраўды жывуць, адчуванне, што ўсе гэтыя мільёны пакуль што не адбіліся на якасці жыцця людзей. Вялікае расслаенне ў якасці, ва ўзроўні жыцця, гэта бачна ў тым жа самым Дубліне, слабая інфраструктура, досыць інфраструктура транспартная. Гэта заўважаюць асабліва тых, хто прыязджае з кантынентальнай Еўропы. Калі, напрыклад, турысты з Амерыкі гэтым захапляюцца, то для еўрапейскіх жыхароў, для жыхароў кантынентальнай Еўропы ўзровень транспарту ў Ірландыі гэта сапраўды праблема, бо Дублін адзін з самых трафік у Дубліне адзін з найгоршых у свеце на дадзены момант. Гэта адно. Вельмі праблема эміграцыі вярнулася ў Ірландыю зноў. І гэта праз жыллёвы крызіс, праз недахоп, проста людзі не могуць ні купіць жылля, ані зняць жыллё ў арэнду. Гэта сапраўды вялікая праблема, і пра гэта я магу гаварыць больш падрабязна. Так вот скажите, мне цікаво, тому що я нават ведаю сяброў моих у Ірландыі, которые не могуць знайсці там месяцамі просто кватэру. Ужо не кажучы пра дом нейкі. Як так сталася, што, здаецца, выспа, дзе вы казалі, жыве 5 мільёнаў чалавек? Там жа ж мора тэрыторыі, дзе можна это будаваць. Чаму тады такая велізарная праблема? Тут мы, напрыклад, у Празе праблемы сапраўды ёсць з жытлом, але тут іншая справа. Тут стары горад велізарны, тут нельга атрымаць дазволы на будаўніцтва, вельмі шчыльная забудова, але за Прагу выязджаю любую вёску, няма праблемы. Вельмі добрае пытанне. Я таксама іх сабе задавала, калі толькі пераехала, і яны вельмі файныя, калі толькі пераязджаеш, людзі задаюць вось гэтыя натуральныя пытанні, на якія патрэбна знайсці адказы, і дзяржава мусіць знайсці адказы. Але пасля з часам пачынаеш забываць і прызвычаюцца да таго, што ёсць. Тут некалькі праблемаў. Па-першае, зноў жа, возьмем Дублін, бо гэта самае праблематычнае месца, сюды прыязджаюць людзі з розных краінаў працаваць акурат у гэтых карпарацыях. Па-першае, вельмі нізкая забудова жылля. Усе ў Ірландыі і ў Дубліне хочуць жыць ва ўласным доме з садам. І гэта магчыма у Дубліне, нават у цэнтры Дубліна. Але вы уяўляеце, наколькі гэта паніжае шчыльнасць забудовы горада і наколькі складаней такі горад абслугоўваць у плане электрычнасці, у плане усяго, і наколькі менш людзей папросту змяшчаецца тады ў гэтым горадзе. На жаль, гістарычна так склалася, што ў людзей вельмі асцярожна падыходзіць да high-rises, то бок да вялікага жытла, да якога мы ўсе прызвычаіліся, амаль усе з нас, хіба што выраслі ў кватэрах, калі гарадскія жыхары. Тут жыццё кватэры гэта неяк усцяж бачыцца нізкастатуснае, гэты кватэры чамусьці нізкай якасці. Гэта першае, што кідаецца ў вочы. Магчыма, гэта не галоўная праблема, але яна мусіць таксама вырашыцца. Па-другое, вельмі складана планаваць будаўніцтва. Тут ёсць адмысловая інстанцыя, якая дазваляе такія новае будаўніцтва, планаванне, і па сутнасці любы жыхар Ірландыі, горада, мясцовасці можа пратэставаць гэты план, то бок, напрыклад, я хачу пабудаваць, ці я інвестар, ці я хачу нешта пабудаваць на сваёй тэрыторыі, я мушу падаць запыт, але хтосьці з маіх суседзяў можа спакойна падаць пратэст супраць гэтага майго плану, і такім чынам вельмі шмат павярховікаў не ідуць нават яны спыняюцца на стадыі планавання, гэтыя шматпавярховікі. У гэтым сэнсе трэба нешта змяняць, бо, напрыклад, дзяржава хоча будаваць сцены жыллё, хоча дапамагаць грамадзянам, у якіх жылля няма, і не можа гэта зрабіць, бо яны блакуюцца вельмі часта мясцовымі жыхарамі. Хаця, зноў жа, гэта не
не за мясцовых жыхароў, гэта дрэннае планаванне дзесяцігоддзямі. Па-трэцяе, яшчэ іншая праблема. Ну, для ўсіх галоўнай мэтай гэта купіць уласнае жыллё. Гэта не тое ж самае, я не ведаю наконт Чэхіі дакладна, але у Швейцарыі, дзе мы жылі раней, у Нямеччыне, я ведаю, што здымаць жыллё можна дзесяцігоддзямі, адно і тое ж жыллё. І ты абаронены ў правах, і гэта нармальная з'ява. І можна і сям'ю будаваць у такім жыллі, і жыць спакойна, не хвалюючыся за сваю будучыню. У Ірландыі абсалютна іншая сітуацыя. Правы у жыльцоў ёсць, але, напрыклад, нават дзве такія прычыны, па якіх лендлорд, уласнік жылля, можа па сутнасці выкінуць людзей з жылля, гэта калі хтосьці з ягоных чальцоў сям'і хоча жыць у гэтым жыллі. У іншых краінах гэта недастаткова важная прычына для таго, каб людзей пазбаўляць жылля. Тут гэта ёсць, і, ў прынцыпе, людзі ўвесь час адчуваюць сябе трошку так неабароненымі. У любы момант гэта можа скончыцца. Таму усе мараць купіць жыллё, а гэта таксама дадае дадатковы цяжар на ўсю сістэму. Але вы кажаце толькі пра Дублін, ці ўсё ж такі, калі паехаць у нейкія коркі, у нейкія вёскі, там вельмі запроста можна купіць дом? У вялікіх гарадах, як Корк, падобная праблема. А у вёсках, прасцей, тут такі яшчэ парадокс, што вельмі шмат жылля у як это называецца, derelict, ці няма жильцоў. Яно запусцелае жыллё, яго ёсць уласнікі, з ім нічога нельга зрабіць. Прыватная ўласнасць у Ірландыі абсалютна святое, але там ніхто не жыве. І, як вы сказалі, сапраўды, зямлі вельмі многа, але зямля таксама ў прыватнай уласнасці. І як яна выкарыстоўваецца, і зноў жа праз тое, што вельмі строгае планаванне, не так лёгка гэта пабудаваць, не так лёгка атрымаць дазвол на тое, каб нешта пабудаваць. Вось. І знайсці дом у вёсцы можна. Тут праблема тады з інфраструктурай. У Ірландыі большасць конечно, кіруюць аўтамабілямі, тут без гэтага ніяк. Я асабіста гэтаму прыклад, ніколі не было такой патрэбы, і ў Ірландыі я стала прафесійным кіроўцай амаль. Але многія людзі, ўсё ж такі гэта адбіваецца на якасці жыцця, жыць дзесьці ў вёсцы і працаваць у Дубліне. Як і паўсюль, найбольшая патрэба ў Дубліне, таму што шмат людзей прыязджае, як я казала, з іншых краінаў, і гэта тысячы людзей, якія працуюць у гэтых міжнародных карпарацыях, і яны не будуць жыць у вёсцы, ім трэба жыць дзесьці бліжэй. Некаторым студэнтам, напрыклад, даводзіцца рабіць нешта падобнае, што вы апісваеце. Яны жывуць з бацькамі, напрыклад, за 2 гадзіны, у 2 гадзінах ад Дубліна, напрыклад, у Эксфордзе, на поўдні, і яны кожны дзень ездзяць ва ўніверсітэт 2 гадзіны на цягніку, калі ён ёсць, цягнікоў у Ірландыі не шмат, ці на аўтобусе, ці аўтамабілем. Таму зноў жа вось гэта хваля эміграцыі новая, альбо прынамсі маладыя людзі аб гэтым увесь час кажуць. Нам няма дзе жыць, ёсць дзе працаваць, але таму мы мусім даязджаць да працы 2 гадзіны ці да вучобы. Я паеду ў Аўстралію, там умовы значна лепшыя. І многія з'язджаюць і в Аўстралію, і ў Еўропу, у Брюссель. Гэта вельмі папулярны напрамак для ірландцаў, таму што ў структурах еўрапейскага звязу шмат ірландцаў працуе праз мову, праз заахвочванне. Яны там добра знайшліся. І гэта пры тым, што ў этой краіны прафіцыт бюджэту, па вялікім рахунку грошы няма куды дзяваць, выходзіць. Там 22 мільярды, я паглядзеў статыстыку, ад карпарацый за 8 гадоў яны павялічылі до 22 мільярдаў гэтыя падаткі. Гэта шальмальныя лічбы. Як это, напрыклад, не адбіваецца? Якім чынам? Хто так крадзе тыя грошы? Куды яны ідуць? Проста карпарацыі іх выводзяць. Не, грошы ніхто не крадзе. То, што мы кажам, гэты прафіцыт, гэта ўсё Ірландыі, гэта ад падаткаў. Грошы, які там у карпарацыях круцяцца, яны, канешне, сабе, але вось гэты падатак, ён заплочаны. Насамрэч, гэты грошы... Тут праблема ў эфектыўнасці, бо кожны год, напрыклад, у дзень бюджэту урад раздае грошы, ёсць такое.
Пытанне, напрыклад, з пачаткам вайны ва ўкраіне кожны год, кожную зіму кожная сям'я атрымлівала, кожны дом як бы атрымліваў дапамогу ў аплаце электрычнасці. Напрыклад, першы год гэта было 600 евро, гэты год 450, але ўсе атрымліваюць, бо, вядома, зрабіць выбарку на тых, каму гэта больш патрэбна, тых, каму гэта менш, гэта даражэй будзе. Таму ўсе атрымліваюць, усе проста на свой рахунак атрымліваюць гэтыя грошы. Атрымліваюць пенсіянеры, шматдзетныя бацькі, проста бацькі. То бок ідзе такая раздача. То бок гэта таксама частка вялікая гэтага прафіцыту. Мне здаецца, у мінулым годзе дзесьці на такі банкет выдаткавалі дзесьці 3 мільярды, можа, магу памыляцца. Там некалькі было ўзроўняў выплатаў. І тады пытанне, я адразу скажу, я журналіст, але не эканаміст, пытанне у мяне заўсёды выклікала, наколькі гэта эфектыўна у доўгатэрміновай перспектыве, наколькі вось гэтае это нагадванне, што у беларускім стылі мне асабіста гэта вельмі дапамагае людзям, відавочна, але некаторыя такія застарэлыя праблемы гэта не вырашае. Праблема эфектыўнасці, як функцыянуе сістэма аховы здароўя, як функцыянуе зноў жа той жа транспарт, гэта больная тэма, таму балючая тэма, таму я да яе вяртаюся. Но это грошы все равно остаются ў ірландскай эканоміцы, іх выплачваюць, людзі выдаткоўваюць, і это все ідзе все-таки ў абарот внутры дзяржавы. Вы згадалі, дарэчы, пра ахову здароўя. Это цікава, таму што з Беларусі лекары выязджаюць вельмі шмат. Многія мараць трапіць на захад, у тым ліку такія краіны, як Ірландыя. Ну, найбольш хацела Великабрытанію, я ведаю, але это вельмі складана зрабіць нострыфікацыю дыплому. Як это выглядае? З аднаго боку самі лекары, а іншага боку больш важнае, конечно, это пацыенты. Ахова здароўя гэта яшчэ адна балючая тэма. Я просто такую чорную карціну малюю Ірландыі. Насамрэч гэта файна. Як быццам вам заплацілі за рэкламу, каб людзі туды не ехалі. Не, насамрэч просто заробкі ў Ірландыі сапраўды высокія, нават у параўнанні з іншымі еўрапейскімі краінамі. З Нямеччыны я тут не буду называць ніякіх лічбаў, але сапраўды нават часам вышэйшыя і ў бюджэтных сферах, вышэйшыя за Великабрытанію. Таму тут і працы дастаткова, праца ёсць. Праблема у тым, што нягледзячы на тое, што дактары і лекары і медсёстры прыязджаюць у Ірландыю працаваць, гэта не вырашае праблемы. Насамрэч тут сапраўды адсотак замежных супрацоўнікаў, медычных супрацоўнікаў найвышэйшы ў Еўропе. І пры гэтым Ірландыя выпускае найвышэйшы таксама найбольшую колькасць медычных супрацоўнікаў ці лекараў у Еўропе. То бок яны іх выпускаюць, яны кудысьці з'язджаюць, і на іх месца прыязджае хтосьці іншы. Чаму так адбываецца, невядома. Хутчэй за ўсё праз тое, што сістэма аховы здароўя тут назваць гэта ў катастрафічным стане не хочацца, але і хочацца адначасова. Тут некалькі праблемаў. Па-першае, час чакання візіту. Гэта можа быць і візіт такі, да звычайнага лекара, проста нешта праверыць, і візіт, прабачце, перакладаю ўсё ў галаве, emergency. Пільны такі. Пільны візіт, так. Пільны візіт, які патрабуе, адразу дапамогі, і наколькі пільны ён, ужо будуць вырашаць там, і магчыма, што ён можа таксама пачакаць яшчэ 12 гадзін. І гэта сапраўды праблема, бо, напрыклад, самая слабая рэпутацыя ў гэтым сэнсе у шпіталя ў Лімерыку, дзе людзі гэта называецца такія ложкі, якія перавозяцца на калёсіках, і яны ставяцца проста ў калідоры. Это называецца, проста усяму Ірландыі трапную кароткую назву. Trolley, it's called trolley crisis. То бок, это такія перавазныя ложкі, і колькі людзей знаходзіцца на гэтых перавазных ложках цягам 24 гадзін, паказвае, наколькі крытычная сітуацыя. І амаль няма такога дня, калі б людзі не чакалі дапамогі вось у калідоры. Вось гэта такая ілюстрацыя адной з праблемаў. І людзі паміралі ў калідорах, на жаль, і гэта і даходзіць да судоў, і гэта вялікая праблема. Іншая справа, што Ірландыя, зноў жа, як вы кажаце, пра падаткі, пра гэты прафіцыт, Ірландыя выдаткоўвае ў сярэднім на аднаго пацыента, на аднаго жыхара
вышэй за сярэдне па еўразвязе. Гэта 10 приблизно 5000 евро ў год. Это больш, чым Великабрытанія таксама і больш, чым сярэдняя 10-3 тысячи па еўразвязе. Таму грошы зноў жа ўкладваюцца. Куды яны ідуць, як яны ўкладваюцца? Яшчэ одно пытанне. Ёсць тэорыя, што гэта прастое, што зашмат адміністрацыі у сістэме аховы здароўя яна зараз праходзіць яшчэ одну рэформу, будуць дзяліць усю краіну на розныя рэгіёны, каб на месцы яны вырашалі гэтыя праблемы. Але ёсць такі выраз таксама трапны top-heavy, то бок зашмат людзей наверсе і замала людзей унізе. Людзей наймаюць за мяжы, іх, здаецца, хапае, але адначасова не хапае ложкаў, праз гэта немагчыма наняць больш лекараў, калі ложкаў і так столькі, колькі ёсць. Плюс была такая акумуляцыя шпіталяў у Ірландыі, іх цяпер менш, яны больш па памеры, але іх стала проста менш у колькасным паказніку. Ёсць вялікі там шпіталь у адным графстве, у другім, а раней яны былі раскіданыя трошка ў большай колькасці па ўсёй краіне. Гэта з аднаго боку аптымізуе, а з іншага боку просто становіцца менш магчымасцяў для пацыентаў. І гэта вечнае пытанне эфектыўнасці ірландскай ці неэфектыўнасці. Яно гучыць такім рэфрэнам ва ўсіх медыях. Ірландцы ўвесь час задаюць яго самі сабе, іншаземцы, якія задаюць яго ірландцам, і так ходзяць па крузе. І грошы ёсць, а як кудысьці іх так прыстроіць, як кажуць, незразумела. Таму яны, і гэта вельмі яскравы прыклад, гэта быў ковід. Зноў жа, я тут асабістую гісторыю трошку раскажу, бо мы пераязджалі у 21 годзе са Швейцарыі ў Ірландыю, і кантраст быў проста неверагодны. І гэта, наколькі гэта была цёмная старонка ў гісторыі Ірландыі, яны дасюль адыходзяць ад гэтага, бо у іх быў адзін з найдаўжэйшых гэтай локдауны. Паказчыкі па смерцях былі нядрэнныя, бо праз локдауны, але яны проста адразу зразумелі, што з нашай сістэмай аховы здароўя мы гэта не пацягнем, трэба ўсё закрываць. Таму тут патрэбны сур'ёзныя рэформы, і гэта выклік, але не ведаю, як яны будуць гэта вырашаць, шчыра кажучы. Скажыце, вось пасля Брэксіта было шмат спадзеваў у тым ліку, найбольш у Ірландыі, так што паколькі яны астаюцца адзінай краіны з ангельскай мовай у еўрапейскім звязе, то яны максімальна скарыстаюцца. І сапраўды там шмат кампаній пераводзілася, калі не памыляюся, з Лондона у Дублін. Але ці не перабольшаныя былі гэтыя спадзяванні, наколькі гэта ўсё паплывала на эканоміку і на жыццё людзей? Пакуль што сумна ўсё гэта выглядае з вашага аповеду. Трэба дадаць нечага пазітыўнага. Пазней паговорым, у мяне яшчэ там план ёсць на 4 пытанні, так што, але пра Брэксіт. Ёсць што сказаць. Ірландыя добрая краіна. Вы слушна кажаце, насамрэч, каб гэта так радыкальна змяніла сітуацыю ў Ірландыі, гэта так не адчуваецца. Па маіх размовах таксама з калегамі і з назіральнікамі за гэтай сітуацыяй. Некалькі вялікіх фінансавых фірмаў пераехала, але тут і так быў ужо фінансавы цэнтр. І вось у гэтым аб'ёме, у гэтых multinationals, у гэтых міжнародных карпарацыях гэта быў важны дадатак, але не такі крытычны. Тут хутчэй, што для Ірландыі было вельмі важна, гэта палітычны аспект, гэта дакладней палітычна-эканамічны аспект, гэта наяўнасць ці ненаяўнасць мяжы з паўночнай Ірландыі, дакладней ненаяўнасць, бо гэта быў самы важны пункт для Ірландыі ва ўсім Брэкзіце, чаму зацягнуліся перамовы, ці не зацягнуліся. Таму што гэта былі перамовы наконт паўночнай Ірландыі, ідзе паставіць мяжу. Борыс Джонсон акурат гэтым тады займаўся, ён казаў, што не будзе ніколі мяжы паміж паўночнай Ірландыі і Великабрытаніяй. У выніку мяжа засталася там, такая умоўная. Але мяжы ў самой Ірландыі не з'явілася, гэта было вельмі важна пасля цяжкага перыяду 70-80-е, у 90-е дамовіліся, Тоні Блэр дамовіўся, што з
з Ірландыяй, што мяжы не будзе ніколі, і ірландцы і паўночныя і ў рэспубліцы будуць жыць свабодна на выспе. Вось. І гэта атрымалася зрабіць і цяпер. Гэта адбіваецца пэўным чынам. Там былі розныя тэхнічныя аспекты ў плане імпарту, якія трэба было вырашыць цягам некалькіх гадоў. І гэта збольшага вырашылі. Там няма ніякіх пунктаў на мяжы, так, я разумею, которые правяраюцца? Ну, на выспе няма нічога. Ніколі гэта была галоўная мова Ірландыі, што не мусіць быць ніякіх нават таго, што прыгадвае мяжу, таму што гэта вельмі балючая тэма для ірландцаў, і гэтага няма, але ёсць мяжа ўмоўная ў портах Паўночнай Ірландыі, і там адпраўляюць розныя напрамкі. Калі гэты тавар прызначаны для Паўночнай Ірландыі, яго адпраўляюць па зялёным калідоры, калі ён прызначаны для Ірландыі, а значыць патэнцыйна для еўразвязу, то ён ідзе па чырвоным калідоры. Неяк так яны вырашылі гэтую праблему. Гэта ўвесь час там штосьці падпраўляецца ў гэтым законе, у гэтай практычным прымяненні гэтага. Але збольшага гэта працуе для ірландцаў. Пасля дзесяцігоддзяў, стагоддзя такога цеснага супрацоўніцтва з Вялікабрытаніяй эканамічнага, гэта, канешне, пэўныя складанасці з бытавога пункту гледжання. Напрыклад, калі замаўляць нешта ў Вялікабрытаніі, там больш за 150-200 еўра, то ўжо трэба плаціць падатак, таму, вядома, шмат эканамічных стасункаў перанеслася на кантынентальную Еўропу, хаця раней гэта проста было зручна, проста нават самамоўнае пытанне, все замаўлялі ў Вялікабрытаніі. А цяпер у Нямецчыне. Таня, я яшчэ хацеў спытацца пра адносіны Ірландыі з Кітаем, таму што па статыстыцы гэта адзіная краіна Еўразвязу, у якой пазітыўна станоўчае сальда гандлю з Кітаем. І ўвогуле, я бачу, прэса неаднаразова ўжо называла Ірландыю кітайскім хабам у Еўропе. Наколькі гэта ўсё сур'ёзна? І чаму так адбываецца? Мне здаецца, у Ірландыі тут вельмі прагматычны падыход, як яны адчыняюць дзверы для амерыканскіх кампаній, для іншых кампаній. Калі ёсць інвестар, ёсць добры інвестар, то чаму не? Зрэшты, ЗША таксама вельмі шмат гандлюе з Кітаем, і тут такая гульня ідзе пакуль што асцярожная. З аднаго боку, еўразвяз там прыглядаецца да шматлікіх электракараў з Кітаю, накладае некае эмбарга, але гэта ўсё адбываецца паступова. Так было ў Ірландыі. Яны адкрылі спачатку такую golden visa, калі яны давалі візы за інвестыцыі, распаўсюджаная практыка ў некаторых краінах Еўропы. Але ў Ірландыі так сталася, што 90% з гэтых візаў атрымлівалі грамадзяне Кітаю ці фірмы кітайскія. І, здаецца, у мінулым годзе гэтая ініцыятыва скончылася. У тым ліку праз некаторы прэсінг з еўразвязу, бо на фоне справаў з тыктокам і наколькі Кітай выкарыстоўвае гэтыя дадзеныя пазней, дадзеныя грамадзянаў, якія яны выкарыстоўваюць пры розных аперацыях. Гэта галоўны небяспека, у чым бачаць небяспеку еўрапейскія ўрады і еўразвяз. Ірландыя да гэтага прыслухоўваецца асцярожна, бо business first, гэта таксама важна, яны сочаць за гэтым, але не адразу кідаюцца забараняць, так скажам. Спачатку адсочваюць, што адбываецца. З апошніх кампаніяў, такіх найбольш заўважных, якія адкрылі таксама офісы ў Ірландыі, гэта, TikTok уже TikTok некалькі гадоў існуе ў Дубліне з 2020-га. Яшчэ цікавы гэта Shein, такі fast fashion кампанія, якую мы ўсе ведаем, і Тиму. Не ведаю, наколькі ён распаўсюджаны ва ўсходняй Еўропе, але тут гэта такі моцны канкурэнт Амазону з вельмі незразумелым паходжаннем. Зразумела, што з Кітаю, але незразумела да канца, хто за гэтым стаіць і як.
І офіс у Дубліне гэта не офіс Гугла ці Фейсбука, дзе тысячы людзей працуюць, там цэлыя раёны ў Дубліне былі пабудаваныя пад гэта. Гэта, здаецца, адна дзвер дзесьці, куды журналісты прыйшлі, і там нікога няма, здаецца. Вось. Таму Ірландыя прапаноўвае вельмі добры сервіс фінансавы, легальны і хоць і змагаецца са статусам падаткавага раю, але у шматлікіх спісах краінаў, якія адпавядаюць гэтым пунктам, Ірландыя застаецца. Таксама ў Ірландыі вельмі высокае рост насельніцтва, калі глядзець Еўропу. Я не ведаю, хто там на это больш уплывае, эмігранты ці людзі, которые там ўжо пакаленнямі жывуць, самі ірландцы. Але я хацеў пра эміграцыю пагаварыць. Я гаварыў з ірландцам, сябрам, і ён казаў, што калі б не эміграцыя з іншых краін, то Ірландыя была вельмі сумная краіна, а Дублін проста нудным горадам, дзе не было б чаго рабіць. А так, тут розныя кухні, розныя рэстараны, цікавыя людзі, іншыя культуры сплеценыя. Але ці гэта мейнстрым такі? Бо я разумею, што ён малады чалавек жыве ў Дубліне, это трошкі інакш, так? Не ўся краіна жыве ў Дубліне. Ці няма там тых канфліктаў? Мы зараз бачым у Еўропе, як антыэмігранцкія партыі растуць у сіле, як увогуле гэта рыторыка робіцца папулярнай. Дзіма, мы з вами размаўляем акурат пасля яшчэ аднаго такога досыць цяжкага для Ірландыі вечара, калі ў адным з раёнаў Дубліна быліся досыць гвалтоўныя беспарадкі супраць мігрантаў. І гэта новая з'ява для Ірландыі, у адрозненне ад некаторых іншых буйных еўрапейскіх краінаў. У Ірландыі няма правых сілаў, якія мелі нейкую вагу у палітычным парадку дня. Няма нават моцнай партыі, ніколі ніводная правая партыя не атрымлівала месца ў парламенце. Такая яркая правая партыя. І гэта змянілася за апошні год-паўтара дзесьці. Пасля пачатку вайны ва ўкраіне, але гэта не зусім... То бок, у Ірландыі прыехала каля 80 тысяч, можа, нават ужо бліжэй, гэта лічба ўсцяж змяняецца, ўсцяж прыязджаюць людзі праз вайну ва ўкраіне. Ірландыя была вельмі і ёсць вельмі гасцінная да украінскіх уцекачоў, але праз крызіс жыллёвы, праз сітуацыю ўвогуле з Украіне, з рэсурсамі, тое, аб чым мы казалі раней, з аховай здароўя. Напружанне ў краіне пачало расці, што да жыллёвай сітуацыі, што колькі людзей прыязджае ў краіну. Вядома, гэта было трошку, не трошку, а досыць моцна, падбухторванне таксама з боку правых сілаў, які не заўсёды вядома, хто гэта адбываецца праз Твіттер, ці гэтыя сілы паходзяць з Великабрытаніі, таксама ёсць такія тэорыі, бо ў Ірландыі няма такіх правых радыкалаў. Тым не менш, градус напружання ў краіне падвышаецца і падвышаецца ўжо некалькі месяцаў, ўжо блізка 2 гадоў, і перакінуўся, і гэтыя эмоцыі перакінуліся на людзей, якія прыязджаюць з іншых рэгіёнаў свету шукаць міжнароднай дапамогі ў Ірландыі. Для украінцаў, у прынцыпе, адносіны не змяніліся. Але, на жаль, бачны рост незадаволення ў мясцовых жыхароў, што тычыцца мігрантаў з розных краінаў Афрыкі, з Блізкага ўсходу. Часта гэта сапраўды маладыя мужчыны, але зноў жа гэта абавязак Ірландыі па ірландскіх дамоўленасцях з еўразвязам прымаць гэтых людзей, аказваць ім дапамогу, яны могуць з розных прычынаў. Ірландыя гэта высвятляе, гэтыя людзі прымаюцца. А далей праблема, дзе размясціць гэтых людзей. Гэтая праблема ўжо ўзнікла і з украінскімі уцекачамі, якія маюць іншы статус у адрозненні ад гэтых людзей. Яны больш абароненыя, чым гэтыя уцекачы. І атрымліваецца так, што ірландскі ўрад размяшчае іх у розных, штокольвек яны могуць знайсці, нейкае жытло, нейкае
гэта ўжо не проста гатэлі таксама ўжо вярнуліся да працы, яны не могуць прапаноўваць гатэлі, што часта было першай опцыяй для іх. Цяпер гэта што заўгодна, нейкія спартовыя залі, культурныя цэнтры, альбо гатэлі, якія не патрэбныя, альбо патрэбныя ў нейкай невялікай вёсцы. І калі гэта адбываецца ў невялікай вёсцы, людзі выходзяць на пратэсты. І гэта... Я не буду гэтаму даваць ніякую ацэнку, бо гэта часта сапраўды мірныя пратэсты, але ў некаторых месцах гэта заканчваецца гвалтам, і асабліва у Дубліне, дзе правыя актывісты заклікаюць людзей прыйсці да пэўнага месца, дзе прыязджаюць, куды будзе прыязджаць, напрыклад, аўтобус з гэтымі мігрантамі, і заблакаваць дарогу. Такіх сітуацый было некалькі ў гэтым годзе, у мінулым годзе. Тое, што адбылося ўчора, гэта было горш за сярэдні такі пратэст. Быў спалены аўтамабіль паліцыі, гарда гэта тут называецца. Ёсць відэа на Твіттері ці ў Экс. Яны досыць... Гэта сапраўды такі гвалт, які звычайна не бачны ў Ірландыі. І ўвогуле пратэсты такія, калі спальваюць, не ведаю, сметніцу ці нейкія сутычкі з паліцыяй, тут такое не адбываецца. Тут увогуле вельмі мала паліцыі, не хапае, і вельмі мала такіх адмысловых такого спецназу умоўнага. Гэтага ўвогуле вельмі мала ў Ірландыі, ўсё вельмі спакойна, паліцыя гэта вельмі паважаная структура таксама, але ў апошні час яны проста не спраўляюцца з гэтым. Найбольш заўважныя беспарадкі адбыліся ў лістападзе мінулого года, яны былі ва ўсіх сусветных медыа, магчыма, вы таксама бачылі. Гэта у Дубліне гарэлі аўтобусы, гарэлі трамваі, марадзёры ўламваліся на самай такой шопінгавай вуліцы Дубліна ў крамы. І гэта шакавала Дублін, шакавала краіну, там быў ператрус пэўны ва ўрадзе, і яны паабяцалі, што будзе больш сілаў прызначана на гэта. І куды гэта вядзе, пакуль што невядома, але ў апошніх выбарах вось былі еўрапейскія выбары ў Еўразэс, і яны сумясцілі іх з лакальнымі выбарамі, мясцовымі выбарамі у мясцовы парламент. І правыя сілы, яны звычайна выступаюць як незалежныя кандыдаты, не ад нейкіх партыяў, хаця ад партыяў таксама, але гэтых партыяў зараз правых з'яўляюцца як грыбоў пасля дажджу, яны ўсе са словам Irish у назве і не вельмі вядомыя нікому, але яны націскаюць на балючыя кропкі, зноў жа кажуць, што хопіць ужо Ірландыю аддаваць на, не ведаю, там, камусьці на расцярзанне. Вось. І гэты наратыў ёсць, і, на жаль, ён узмацняецца, але ён усцяж ўсё ж такі маргінальны, але праз вось такія падзеі, як учора, дзе проста атакуюцца супрацоўнікі паліцыі. Для гэтага прыцягваецца вельмі шмат увагі, і здаецца, магчыма, што больш людзей гэта падтрымліваюць, чым падтрымліваюць насамрэч. І вельмі шмат людзей пішуць у соцсетках, што гэтыя людзі не прадстаўляюць мяне і майго меркавання. Таму ірландцы вельмі гучна заяўляюць пра тым, што refugees welcome, і гэта заўсёды была такая мейнстрымавая палітыка ў Ірландыі, але ёсць іншыя. Тетяна, яшчэ ў мяне ёсць одно пытанне пра ідэнтычнасць напрыканцы, бо оно сугучнае з беларускай заўсёды тэмай, але я хацеў бы запытацца, бо вы узгадалі пра паўночную Ірландыю, ці ўвогуле ў парадку дня сёння ў Ірландскай рэспубліцы стаіць нейкае пытанне пра аб'яднанне з той часткай, якая з'яўляецца ўсё-такі юрыдычна часткай Великабрытаніі? Публічна гэта у такім ключы не абмяркоўваецца, бо гэта вельмі небяспечна таксама. Гэта заўсёды дзесьці там далёка на фоне думка такая ёсць, але зараз да гэтага далёка. Па-першае, у
у фінансавым плане ці сапраўды ірландцы хочуць гэтага. Некаторыя хочуць, але калі зрабіць апытанне, якога ніхто не робіць так з цікавасці, ці ірландцы хочуць, каб Паўночная Брытанія, Паўночная Ірландыя далучылася да рэспублікі. Шмат хто проста вось каго я пытаю людзей, яны не вельмі гараць гэтай ідэі, таму што гэта прынясе проста фінансава вельмі шмат складанасцяў Ірландыі, бо гэта па сутнасці трэба будзе хіба што быць спонсарам гэтага аб'яднання, вядома. Плюс сілы юніянісцкія сілы ў Паўночнай Ірландыі, то бок тых, хто падтрымлівае Вялікую Брытанію, бачыць сябе брытанцам, у першую чаргу пасля ірландцам. Яны досыць моцныя таксама, і зрабіць гэта ў палітычным сэнсе на дадзены момант няма магчымасці. Магчыма, нейкі рэферэндум у будучым магчымы, гэта абмяркоўваць. Ёсць адна партыя, якая прадстаўленая і на поўдні, у Рэспубліцы Ірландыі, і на поўначы. Гэта Sinn Féin. Яны маюць таксама вельмі складаную рэпутацыю, бо каранямі ідуць у IRA, гэта Ірландская рэспубліканская армія, войска, то бок звязаны ў пэўным сэнсе гістарычна з тымі тэрарыстычнымі актамі, якія адбываліся ў 70-е і 80-е, але яны набываюць папулярнасць сёння, і ў іх ёсць, яны перамаглі ў Паўночнай Ірландыі таксама, і яны набіраюць максімум галасоў і ў рэспубліцы, толькі з імі ніхто не хоча даваць кааліцыю таму. Але Sinn Féin бачыць аб'яднаную Ірландыю, гэта ў іх парадку дня. Іншыя партыі кажуць аб гэтым больш мякка. І маё апошняе пытанне датычыць ідэнтычнасці, таму што ў Ірландыі велізарныя праблемы з ірландскай мовай, большая, напэўна, чым у Беларусі з беларускай, таму што яна іншая ад ангельскай, на якой большасць размаўляе. Я ведаю, што там робяцца намаганні і адраджаць, і што гэта, ў прынцыпе, прэстыжна, калі ты ведаеш мову. Я, зрэшты, і сваіх сяброў ірландцаў, яны ўсе гавораць па-ірландску, як не дзіўна, хаця яны з Дубліна. І вот пытанне, ці ўдаецца ім адраджаць гэту мову, ці бачыце вы ў гэтым некую перспектыву, і што тады, калі не мова, іх атрымае як нацыю, аб'ядноўвае, бо ўсё ж такі тое, што Ірландыя існуе ідэнтычнасць, яна адна, я думаю, з найбуйнейшых у свеце, то есть это відавочна проста. Тут я з вами не пагаджуся. Насамрэч, сітуацыя з ірландскай мовай, як не дзіўна, я б сказала, лепшая, чым з беларускай. Сапраўды розніца вельмі паміж мовамі кардынальная, у адрозненне ад расійскай і беларускай. Але стаўленне да мовы, тое, як дае ставіцца ўрад, таксама абсалютна іншым. І ёсць змены пазітыўныя апошнія 10 гадоў. Зноў жа, я пыталася ў тых людзей, якія гэта назіралі, за гэтым назіралі, больш сталыя людзі, якія назіралі за гэтым на працягу дзесяцігоддзяў. У ірландскай мовы змяніўся трошку статус. Раней, падобная беларускай, яна лічылася тыповай вясковай мовай, на якой размаўляюць простыя людзі, а мова інтэлектуалаў, мова грошай, мова статусу, гэта ангельская. Зараз гэта больш мова такога сярэдняга класу, гэта мова культуры, гэта мова, якой можна ганарыцца, калі ты размаўляеш па-ірландску. Ёсць нават больш часам працоўных магчымасцей, у залежнасці ад сектару, то бок працоўнікі бюджэтнага сектару, прадстаўнікі ўраду, яны ўсе мусяць хоць у нейкай ступені валодаць ірландскай мовай. Па-другое, пачалі стварацца ўсё больш такіх заўважных прадуктаў культурных, так скажем, прадуктаў, ці там фільмы, кніжкі. Нават некаторыя з іх атрымліваюць вельмі сур'ёзны поспех на міжнароднай арэне. Так скажем, быў такі фільм у мінулым ці пазамінулым годзе «Quiet Girl». Это фантастычнае кіно, я проста раю ўсім, хто нас слухае і глядзіце. Гэта фільм акурат на ірландскай мове, і вось такая гісторыя поспеху, што можна на сваёй мове зрабіць фільм, і гэта не абмяжоўвае ягоную папулярнасць.
Канешне, таксама размаўляюць з людзьмі дзесьці майго ўзросту ці старэйшым, у якіх падрастаюць дзеці. Тут ёсць такая практыка, калі дзяцей, напрыклад, з Дубліна ці з усходняй Ірландыі адпраўляюцца на захад, дзе ірландская мова захавалася у большай ступені, нават мае пэўную назву, гэта Гуэлтак, такія зоны, дзе нават школы ёсць, на якіх выкладаюць выключна на ірландскай мове. Ну, я так кажу нават, што гэта нешта такое дзіўнае, як у Беларусі, але ўсё ж такі, зноў жа, вяртаючыся да розніцы паміж мовамі, у асноўным школы ірландская мова выкладаецца ў школах не як замежная, але дадаткова да ангельскай. Але на захадзе, вось у Керы, напрыклад, самае вялікае графства ў краіне, там выкладаецца у многіх школах выключна на ірландскай, ну і ангельская ўжо дадаткова. Нават размаўляла бо я туды часта езджу, размаўляла з украінцамі, якія хвалююцца, што дзеці могуць не вывучыць ангельскую, хаця, канешне, вывучыць з гэтым праблемаў не будзе, але гэта вельмі цікава, і у гэтым ёсць шмат гонару, людзі хочуць ведаць, проста ўжо хтосьці, ну, зноў жа, як у Беларусі, махае рукой, што я ўжо не спраўлюся, але хачу, каб мае дзеці ведалі. Наколькі гэта стане асноўнай мовай, гэта пытанне, бо ангельская гэта адна з прычынаў, чаму тут ёсць гэтыя карпорацыі міжнародныя, чаму Ірландыя мае такую вагу ў плане бяспекі на міжнароднай арэне як нейтральная краіна, бо таму што ангельская мова гэта галоўная мова, усе ёй валодаюць. Чаму ірландскія акторы становяцца самымі запатрабаванымі ў свеце. Таму з практычнага пункту гледжання не ведаю, наколькі ірландская мова зможа вярнуцца поўнасцю, але ахапіць больш насельніцтва дакладна можа. А што тычыцца ідэнтычнасці, што яднае нацыю, гэта вельмі такое філасофскае пытанне, як вы сказалі. Рэпутацыя ў ірландцаў вельмі добрая ў свеце, мне здаецца. Я нават спрабавала вярнуцца неяк у той час, калі я нічога не ведала пра Ірландыю, і ўзгадаць, што я пра яе сабе як бы уяўляла. І шмат гэтага сапраўды праўда. Людзі вельмі прыемныя, вельмі адкрытыя і вельмі ганарацца тым, што яны ірландцы, некае такое моцнае пачуццё гумару, якое не губляецца нават не гледзячы на эміграцыю, яны застаюцца ірландцамі і не спрабуюць асімілявацца вельмі моцна. Яны працягваюць гаварыць са сваім акцэнтам ірландскім умоўна, у кожнага рэгіёну Ірландыі свой акцэнт, але пераязджаючы ў Лондан, зараз ніхто не саромеецца таго, што яны ірландцы, хаця раней было хіба што складаней. Што іх яднае? Не ведаю, можа гэта цяжкае мінулае, гэты боль, а ў выніку ўсё ж такі суксес, як кажуць, складана нават перакласці, таму гэта краіна, якая сапраўды з такой цяжкай сітуацыі, з усіх гэтых голадаў, з гэтай бядоты здолела адваяваць сабе незалежнасць. Гэта было адваявана крывёю. А пасля здолела ўсё ж такі вырвацца з гэтай беднасці яшчэ раз. Нягледзячы на ўсю гэтую цёмную карціну, якую я намалявала, ўсё ж такі жыццё ў Ірландыі таксама і радасці, і гэта ўсё ж такі краіна першага свету, дзе жыццё можа быць камфортным, калі працаваць, калі гэтага імкнуцца. Не ведаю, складанае пытанне. Вось некае штосьці ёсць. Як беларусы, здаецца, многія беларусы не размаўляюць на беларускай мове, з большасці. І нас называюць рускімі за мяжой. І гэта. Але ўсцяж, калі сустракаеш беларуса дзесьці, ўсё ж такі ёсць нешта роднае. І ў ірландцаў тое ж самае. Дзякуй вялікі, Таня. Вы бачыце, мы шукалі пазітыву цэлую гадзіну нашай размовы, бо пачыналі вельмі сумна, а скончылись якраз такі саксэс, вы кажаце, поспехам ірландскім. Дзякуй вялікі. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, што сёння моей госці была Тацяна Рэўтэ з Ірландыі, ірландская журналістка і беларуска, якая там жыве. А вы слухалі і глядзелі падкаст «Куды коціцца свет». Стаўце лайкі, пішыце каментары, рабіце так, каб гэта відэа магло пачуць і пабачыць аўдыо як мага больш людзей, калі для вас гэта бяспечна. А для вас у працы працаваў Дмітрый Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі з намі. Бывайце і заставайцеся за свабодай.
Куды коціцца свет?